Які сур'ёзны сігнал паслалі Лукашэнку? Чаму ён пагражае банкірам і што за правал здарыўся ў беларускіх спецслужб? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Польшча даслала Лукашэнку сур'ёзны сігнал. Прэм'ер-міністр краіны Дональд Туск заявіў, што ў ноч з 11 на 12 верасня у мэтах дзяржаўнай бяспекі будзе цалкам закрытая мяжа з Беларусю, уключна з чыгуначнымі пераходамі. Такая істотная мера тлумачыцца вайсковымі вучэннямі Захад-2025, якія пачынаюцца 12 верасня. Туск адзначыў, што Польшча мае справу з ростам колькасці розных правакацый з боку Расіі і Беларусі, таму вымушаная на іх рэагаваць. Па плане вучэнні павінны скончыцца 16 верасня, але ці адновіцца трансгранічны рух пасля іх заканчэння пакуль невядома. На дадзены момант на беларуска-польскай мяжы працуе толькі адзін пункт пропуску. Раней Польшча неаднаразова заяўляла, што гатовыя адкрыць і астатнія, калі на волю выйдзе палітзняволены журналіст Андрэй Пачобут. Гэтага так і не адбылося, таму Лукашэнку дасылаюць новы, яшчэ больш сур'ёзны сігнал. Гэта, дарэчы, супала з затрыманнем у Беларусі па абвінавачванні ў шпіянажы грамадзяніна Польшчы Гжэгача Гавіла. Варта адзначыць, што праз беларуска-польскую мяжу ідуць у тым ліку і кітайскія грузы, таму спыненне лагістыкі стане яшчэ адным складаным пытаннем, з якім Лукашэнку давядзецца мець справу. Заяву прэм'ер-міністра Польшчы ён пакуль не пракаментаваў. Сам жа Лукашенка сёння пужаў банкіраў і пагражаў ім генпракурорам-шведам. У палацы незалежнасці прайшла вялікая нарада з кіраўніцтвам беларускіх банкаў. Усяго ў ёй узялі ўдзел больш за 250 чалавек. Гістарычна ў Лукашэнкі вельмі складаныя стасункі з прадстаўнікамі банкаўскай сферы. Іх ён часта называе тлустымі катамі, а кіраўніка Белгазпрамбанка Віктара Бабарыку, які пасмеў заявіць пра свае прэзідэнцкія амбіцыі, ён увогуле кінуў за краты. На старце гэтай нарады Лукашенко зачытаў з паперы звыклыя мантры пра санкцыі і цяжкія часы. За последнюю пятилетку национальная экономика, а с ней и белорусский банковский сектор пережили беспрецедентные вызовы. Против нас ввели просто невиданные, незаконные, драконовские санкции. Ждали, что мы упадем на колени. Но сегодня мы можем сказать, может быть, даже с уверенностью, мы не банкроты. Мы справились. Да, это было трудно до сих пор, вряд ли будет легче и дальше. Но именно так в современном мире государства, ведущие независимую политику, расплачиваются за свой суверенитет. Ну а пасля традыцыйна перайшоў да пагроз і папужаў банкіраў адказнасцю, калі яны будуць крыўдзіць простых людзей. Как мне докладывают, в целом ситуация в денежно-кредитной сфере и на валютном рынке опасений не вызывает. Но на данный момент сделано не все. Имеются недоработки. Я слышу жалобы в адрес банков от обычных людей. То старые доллары не принимают, то навязывают клиентам страховые услуги. Давайте договоримся. С 1 января 2026 года наличие таких фактов автоматически повлечет за собой дисциплинарную ответственность руководителей. Обижать людей какими-то надуманными вопросами нельзя. Не надо показывать, что вы умнее других. Таксама Лукашенко незадаволены, што ў беларускіх прадпрыемстваў ёсць праблемы з міжнароднымі плацяжамі. Яны не могуць як нешта купіць за мяжой, так і атрымаць аплату за сваю прадукцыю, а банкі не імкнуцца ім у гэтым дапамагаць. Таму не абышлося без пагроз генпракурорам и комитетам Держконтролю. За первое полугодие этого года просроченная внешняя дебиторская задолженность выросла на треть и достигла 500 миллионов долларов. Ситуация просто недопустимая, учитывая наш предыдущий опыт, горький опыт. Или вы думаете заболтать эту тему ростом золотовалютных резервов? Я вам напомню, что возврат экспортной выручки у нас контролирует генеральный прокурор, да и комитет государственного контроля недалеко. И я жду от этих органов принципиальных оценок. Лукашенко раскрытыкаваў банкі за тое, што яны гоняцца за прыбыткамі і не думаюць аб простых беларусах, а заробленыя грошы не інвестуюцца ў эканоміку, а выводзяцца за мяжу ці асядаюць у кішэнях уласнікаў. Але ж у выніку Лукашенко пахваліў банкаўскую сістэму і нават выдаў філасофскі монолог. Еще хочу вернуться к своей мысли о том, что многие из нас в обществе думают, ну чего, вот мне хорошо, и все остальное не важно.
И в ответ на это, или по этому поводу я всегда говорю, слушайте, давайте мирно, спокойно жить, не напрягая обстановку. А деньги – это страшное зло, которое всегда в эпицентре напряжения обстановки в обществе. Давайте не будем ее напрягать, потому что лучше спокойно работать, чем воевать. Сегодня ситуация очень сложная и стоит неимоверных усилий для того, чтобы сдерживать вокруг Беларуси ту обстановку, которая складывается. Правал беларускіх спецслужбаў. У Еўропе раскрылі шпіёнскую сетку, за якой, як сцвярджаецца, стаяў КДБ. Яго агенты збіралі інфармацыю ў некалькіх краінах, у тым ліку пад дыпламатычным прыкрыццём. На камітэт дзяржаўнай бяспекі Беларусі працаваў нават былы намеснік дырэктара службы інфармацыі і бяспекі Малдовы Александр Балан. Апошнім часам ён ператварыўся ў актыўнага крытыка палітыкі афіцыйнага Кішынёва. Балана вінавацяць у тым, што ён двойчы сустракаўся ў Будапешце з агентамі КДБ і перадаваў ім сакрэтную інфармацыю, а ў абмен ён атрымліваў інструкцыі і грошы. Цяпер былога малдаўскага спецслужбіста затрымалі ў Румыніі. Яшчэ адным удзельнікам агентурнай сеткі быў беларускі апазіцыйны актывіст, чыё імя не называецца. Вядома толькі, што ён жыў у Польшчы недалёка ад мяжы з Беларусію і працаваў таксістам. На яго выйшлі, калі ён сустракаўся з тымі ж агентамі, што і Александр Балан. Міністэрства замежных спраў Чэхіі ўжо аб'явіла персонай нон-грата работніка пасольства Беларусі. Па інфармацыі Радыё Свабода, гэта Мікалай Дукшта, які працаваў там дарадцам. Раскрыццё маштабнай сеткі беларускай агентуры – гэта вялікі правал беларускіх спецслужб. Чэшскія ўлады ўжо заклікалі абмежаваць рух лукашэнкаўскіх дыпламатаў па шэнгенскай зоне. Стала вядома, ад чаго ў магілёўскай калоніі загінуў малады палітвязень. Учора мы паведамлялі пра смерць за кратамі 36-гадовага Андрэя Паднябеннага. Мужчыну асудзілі на 15 гадоў па палітычных артыкулах. Пасля да дзікага тэрміну яшчэ дадалі год і 8 месяцаў зняволення. Ад абазнанай крыніцы журналісты Радыё Свабода змаглі даведацца, што прычынай смерці палітвязня стала ўдушша. Яго звычайна ўказваюць, калі чалавек скончыў жыццё самагубствам. Іншыя абставіны смерці палітвязня пакуль невядомыя. Афіцыйныя крыніцы ў сілавых структурах пакуль ніяк не каментавалі гэтае здарэнне. Былыя вязні магілёўскай калоніі адзначаюць, што загінулага палітзняволенага часта адпраўлялі ў штрафны ізалятар і пазбаўлялі пасылак, а былы начальнік калоніі Алексей Азаренко нават асабіста яго збіваў. Многія адгукаюцца пра Андрэя Паднябеннага як пра вельмі ветлівага і разумнага чалавека, які верыў і казаў, што будзе ісці да канца. З'явіліся новыя звесткі пра Марыю Калеснікаву. У нядзелю была 5-я гадавіна затрымання лідаркі штаба Віктара Бабарыкі і адной з удзельніц вядомага жаночага трыа. Цяпер сястра Калеснікавай Тацяна Хоміч у эфіры праекта «Звычайная раніца» расказала, што вядома пра Марыю. З 2023 года яна пазбаўленая адваката, спатканняў і званкоў, але нягледзячы на рэжым інкамунікада блізкім, усё ж удалося атрымаць ад яе адзін ліст. Здарылася гэта паўгода таму. Единственная весточка от Маши – это письмо полгода назад, очень короткое, буквально пару строк, где Маша передавала всем привет, говорила, что у нее все хорошо. Основную ж информацию родные отрымливают от тех, кто выходит с колоний. По состоянию где-то на август была информация, что Маша находится в отряде, она не изолирована, работает швеей, ходит на фабрику. По-прежнему с ней запрещают общаться другим женщинам, пристальное такое внимание к ней. Как и раньше, там ее сопровождают, если она куда-то выходит, даже выходить в туалет. Тацяна Хоміч бачыць у гэтым пазітыў, бо Калеснікава не сядзіць у штрафным ізалятары ці памяшканні камернага тыпу і не памірае з голаду. Жудасная трагедыя з дзясяткамі ахвяр. Днём аўторка расійскія войскі скінулі авіабомбу на пасёлак Яравая Данецкай вобласці, якраз у той момант, калі там раздавалі пенсіі мясцовым жыхарам. На момант падрыхтоўкі нашага выпуску было вядома пра 24 загінулых і дзясяткі параненых. Прэзідэнт Украіны Владзімір Зяленскі назваў трагедыю адкрыта звярыным ударам і заклікаў захад адрэагаваць на яго супольнымі дзеяннямі.
Беларускія сілавікі затрымалі заснавальнікаў і 4 менеджераў аднаго з найбуйнейшых таксапаркаў краіны. Усіх іх абвінавачваюць ва ўхіленні ад сплаты падаткаў. Па версіі сілавікоў, кіраўніцтва кампаніі, у якой працавалі больш за 1000 кіроўцаў, на паперы заніжала зарплаты і займалася фальсіфікацыяй дакументаў. Таксісты працавалі без таксаметраў і касавых апаратаў, а кліентам не выдавалі чэкі. У выніку фірма нібыта недаплаціла ў бюджэт каля 5 мільёнаў рублёў, а прыбыткі ўласнікамі траціліся на аб'екты нерухомасці і элітныя аўто. Каб схавацца ад праверак, яны афармлялі юрасобы на афектыўных замежнікаў, а пасля ліквідавалі фірмы ці мянялі іх юрыдычныя адрасы. У выніку на арыштаваных завялі крымінальную справу, і цяпер сілавікі працягваюць правяраць іх бізнесы. Чыноўнік паскардзіўся на тое, што ў Беларусі забараняюць замала кніг і заклікаў грамадзян да даносаў. Намеснік міністра інфармацыі Дзяніс Язерскі ў эфіры СТБ расказаў пра спіс друкаваных выданняў, якія наносяць шкоду нацыянальным інтарэсам краіны. Цяпер у яго ўключана каля 150 кніг, сярод якіх ёсць таксама прысвечаныя гісторыі Беларусі, рэпрэсіям у Савецкім Саюзе і нават сусветна прызнаная класіка. Аднак, на думку лукашэнкаўскага чыноўніка, сярод літаратуры вельмі шмат шлаку, які трэба забараняць. Давайте откровенно, шлака очень много. И, на мой взгляд, он может быть категоричным, но надо запрещать. Не разрешать продавать, не разрешать ввозить то, что на сегодняшний день мы считаем может нанести вред национальным интересам. И мы это делаем. У нас на сегодняшний день, благодаря и законодателям, и правоохранителям, есть механизмы, которые позволяют нам регулировать этот процесс. У той жа час чыноўнік незадаволены, што ў Беларусі забараняюць не так шмат кніг, як бы яму таго хацелася. Таму ён у жывым эфіры дзяржаўнага тэлеканала фактычна заклікаў грамадзян даносіць у Міністэрства інфармацыі на шкодныя па версіі лукашэнкаўцаў выданні. Если мы откроем сегодня список книг, которые не рекомендованы и запрещены для реализации и распространения на территории Республики Беларусь, он не такой большой. Там 143-145 книг. А мы понимаем, что их намного больше, но для этого нужен, на мой взгляд, опять же, и активная позиция, нужна активная позиция и населения в том числе, да, которые будут подсказывать то, что они увидели, нашли, и слава богу, мы такой отклик получаем. Дзяніс Язерскі таксама дадаў, што забаронай кніг у Беларусі займаецца адмысловая камісія, але ж хто ўваходзіць у яе склад, чыноўнік не расказаў. За палітыку асудзілі былую кіраўніцу піар-службы мабільнага аператара МТС. 39-гадовая Марыя Пазняк палову жыцця прысвяціла маркетынгу. Доўгі час яна працавала ў МТС, а ў 2020 годзе ўзначаліла яго піар-службу. У 2023 годзе яна перайшла на працу ў кампанію «Касперскі груп» на пасаду старшага менеджера па маркетынгу. Пазняк уваходзіць у топ-30 найбольш эфектыўных маркетолагаў Беларусі. У сярэдзіне гэтага года жанчыну затрымалі і асудзілі па народным артыкуле за ўдзел у пратэстах. Сутнасць абвінавачванняў, як і прысуд, невядомыя. Вядома толькі, што Марыі Пазняк, якая гадуе малалетнюю дачку, прысудзілі хатнюю хімію. Непрыемнасці з'явіліся ў генерала Караева. Днямі ў тыктоку, прысвечаным кіраўніку Гродзенскай вобласці, з'явілася відэа, на якім ён у салоне службовага аўто чытае каментарыі пад ролікамі. У кадры з Юрыем Караевым з'яўляецца яго першы намеснік Юрый Валяваты. Усё б нічога, але абодва чыноўнікі едуць непрышпіленыя, дэманстратыўна парушаючы правілы дарожнага руху. На гэтую акалічнасць звярнулі ўвагу шматлікія каментатары, а журналісты «Зеркала» нават дазваніліся ў абласны аддзел ДАІ. Там адказалі, што іх кіраўніцтва абавязкова звяжацца з Караевым і абмяркуе з ім сітуацыю. Акрамя таго, у Дзяржаўтаінспекцыі дапусцілі, што губернатар можа нават апублікаваць допіс з выбачэннямі ці абвяржэннямі. Раней ужо здараліся прэцэдэнты, калі чыноўнікаў прыцягвалі да адказнасці за парушэнне ПДД. Так, напрыклад, у 2018 годзе аштрафавалі тагачаснага старшыню капыльскага райвыканкама Анатолія Ліневіча, але ж на яго кар'еры гэта ніяк не адбілася. Да гэтага сакавіка ён працаваў міністрам сельскай гаспадаркі. А вось калі непрышпіленым за рулём ездзіў Лукашенка, дык яго ў ДАІ штрафаваць не рашыліся.
У Мінску адкрылі эксперыментальную краму без цэннікаў. І праз некалькі дзён туды прыйшла праверка. Нядаўна ў гандлёвым цэнтры «Авіамол» з'явіўся незвычайны гандлёвы аб'ект. Адна з крам абутку вырашыла адмовіцца ад звыклых цэннікаў, і даведацца пра характарыстыкі тавару можна было толькі адсканаваўшы QR-код на каробцы тэлефонам ці спецыяльным сканерам. Многім такі інавацыйны падыход падаўся вельмі нязручным. Не ацанілі яго і ў міністэрстве гандлю. Яго работнікі прыйшлі ў краму з праверкай і выявілі парушэнні. У міністэрстве гандлю заявілі, што ўласнікі аб'екта не забяспечылі пакупнікоў неабходнай інфармацыі пра характарыстыкі прадукцыі і такім чынам парушылі закон. Уласнікам гандлёвай сеткі выдалі рэкамендацыю для ліквідацыі ўсіх парушэнняў. Вось такія навіны аўторка. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.